Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, прывітанне ўсім, хто зараз глядзіць наш эфір у сацыяльных сетках. Мы ў студыі ў Мінску, наш госць – гэта старшыня праваабарончага цэнтра «Вясна», на жаль, не зарэгістраванага ў Беларусі, спадар Алесь Беляцкі. Прывітанне, Алесь. Добрый дзень. Апошнім часам Беларусь стала арэнай такіх міжнародных падзеяў, вялікіх, буйных. Зараз праходзіць сесія парламенцкай асамблеі АБСЕ. Перад тым быў паралельны форум праваабаронцаў, на які з'ехаліся праваабаронцы з усяго свету. І, магчыма, гэта паспрыяе нейкім чынам таму, што з правамі чалавека ў Беларусі ўсё ж такі нешта зменіцца да лепшага. Але што мы назіраем пакуль? Гэта тое, што рыторыка беларускіх уладаў у пытаннях правоў чалавека, яна змяняецца. Алесь, мне здаецца, што беларускія ўлады робяцца хітрэйшымі. Ці маю я рацыю? Ну, сапраўды, зараз мы адзначаем вось такія шэраг тактычных крокаў з боку беларускіх уладаў, якія накіраваны на тое, каб змягчыць даволі напружаную і вострую сітуацыю, якая склалася ў выніку вось гэтага вала масавых рэпрэсій, якія прайшлі ў нас у Беларусі гэтай весною. А я нагадаю, што за весну мы па нашых падліках больш за 1000 беларускіх грамадскіх актывістаў, журналістаў, праваабаронцаў пацярпелі тыя ці іншыя віды ціску, былі арыштаваныя, асуджаныя, адбывалі на сутках, былі збітыя. Вось, і, безумоўна, была ўзбуджана вось эта крымінальная справа патрыётаў, як мы называем, па якой праходзіла 35 чалавек. Былі таксама яшчэ некаторыя іншыя крымінальныя справы па абразе прэзідэнта ў Брэсце, нагадваю, справа супраць Вячеслава Касінерава, это, значыць, па скульптуры гарадавога. Так, і ўсё гэта як бы валіла адным комам. І, натуральна, перад такой сур'ёзнай сустрэчай, якой з'яўляецца парламенцкая асамблея АБСЕ, а сёння ў Менску знаходзіцца больш за 700 дэпутатаў нацыянальных парламентаў, якія ўваходзяць у АБСЕ. Так, і, натуральна, перад гэтай сустрэчай беларускія ўлады паспрабавалі неяк разгрэбці вось гэты негатыў, які склаўся вось за гэтую весну. Ну, і мы бачым, што некаторыя крымінальныя справы паспынялі, павыпускалі, пакуль што не спыніўшы крымінальных справы тых людзей, якія арыштавалі за падрыхтоўку масавых беспарадкаў і вось гэта ўтварэнне, як быццам бы, значыць, узброенага фармавання. І зараз нават спрабуюць упэўніць еўрапейцаў у тым, што з правамі чалавека ў Беларусі ўсё добра. Так, і неадначасова гучаць вось гэта лёзунгі пра нацыянальны план па правах чалавека, які быў прыняты Саветам міністраў у канцы мінулага года. Ну, адназначна ствараецца вось такая карцінка спакойнай сітуацыі і краіны, дзе сапраўды правы чалавека выконваюцца. Алесь, мне здаецца, што Еўропа гатовая ў гэтую карцінку паверыць. Насамрэч не. Еўропа вельмі розная, разнастайная, і ёсць розныя і палітычныя сілы, розныя грамадскія арганізацыі, і мы фактычна і праводзілі свой форум грамадзянскай супольнасці напярэдадні вось парламенцкай асамблеі з тым, каб і беларускае грамадства, і міжнародная супольнасць, і дэпутаты парламенцкай асамблеі пачулі наш голас. Шмат кажуць пра тое, што ўсё ж такі ёсць нейкі прагрэс у пытанні правоў чалавека. Збольшага гэта кажуць беларускія ўлады, але, напрыклад, Міклаш Харашці, спецдакладчык ААН па пытаннях правоў чалавека ў Беларусі, таксама заўважае, ну, калі не прагрэс, дык нейкую талерантнасць, як ён кажа, у дачыненні, напрыклад, да яго уласнай асобы. Як вы лічыце, у чым рэальна, вось які рэальна прагрэс можна назваць? Вось не тое, што беларускія ўлады маюць на ўвазе, калі кажуць, што у нас все добра, а вот што рэальна робіцца? Мне тут цяжка назваць штосьці рэальнага, таму што калі мы пачынаем пісаць на двух чыстых аркушах паперы вось плюсы і мінусы, то ў меня атрымліваецца, што якраз больш таго негатыва, які назапасіўся за апошнія 20 гадоў, то ён застаецца. Бо фактычна, што мы не бярэм, і вось сама тэма
нашага форума, она так гучала 6 гадоў пасля маскоўскага механізма. Я нагадаю, што гэты механізм быў запушчаны пасля масавых разгонаў у 2010 годзе, калі багата людзей апынуліся ў турме па крымінальных справах. І вось там пералічаны пэўныя пункты, якія датычыліся грамадзянскіх і палітычных свабод Беларусі, якія былі парушаны на той момант. Дастаткова взяць гэты дакумент і паглядзець. Ну так, палітычных заключённых у нас зараз колькі зменшылася, але ўсё роўна яны ёсць. І па вялікім рахунку ўсё роўна колькі чалавек сядзіць па палітычных перакананнях. Мы так лічым, ці 2 чалавекі, ці 20 чалавек, але калі яны ёсць, то гэта трэба прызнаваць. І вось тут, канешне, пытанне палітычных зняволеных, яно з'яўляецца такой пэўнай лакмусавай паперкай для нашых, скажем, еўрапейскіх палітыкаў, якія, на жаль, не заўважаюць гэтых людзей. Ну так, яны, можа быць, малавядомыя. Я нагадаю, гэта Михаил Жемчужны, які быў асуджаны ў 2014 годзе на 6,5 гадоў. І Зміцер Паліенка, моладзевы актывіст, які вось толькі зараз патрапіў у турму на 1,5 гады за сваю грамадскую актыўнасць. Так, яны малавядомыя людзі, але тым не менш, яны маюць права, каб іхнія правы бараніліся. І мы лічым, што іх прысутнасць нельга забываць. То бок наяўнасць любой колькасці палітвязняў сведчыць пра тое, што ў уладаў ёсць воля на тое, каб палітвязні былі. Калі ёсць 2, заўтра можа быць іх 0, але паслязаўтра можа з'явіцца 20. Напрыклад, тыя ж адпушчаныя фігуранты справы патрыётаў, з якіх не знятае абвінавачанне, могуць ці пасля суда, ці нават да суда вярнуцца за краты. Вельмі імаверна, вельмі верагодна, таму што насамрэч крымінальная справа не спынена, на вось так як бы трошку яе завуалявалі выпускам іх, але тым не менш сама справа існуе, і як яна будзе развівацца далей, мы будзем бачыць. Ну і паглядзім наступнае пытанне. Смяротнае пакаранне застаецца. І гэта пытанне тое, якое ўжо абмяркоўваецца не адзін год, і мы настойваем на тым, каб яно ўсё ж такі было вырашана ў станоўчым ключы. Рэгістрацыя неўрадавых арганізацый, у тым ліку нашага праваабарончага цэнтра, не вырашана. Улады рэгіструюць выбарачна толькі тыя арганізацыі, якія яны хацелі бы, якія яны лічаць, што яны для іх, скажем так, камфортныя. Любыя ж некамфортныя ці арганізацыі, якія маюць незалежную пазіцыю, якую крытыкуюць улады за нейкія парушэнні, скажем, пэўныя. Все, мы застаемся без рэгістрацыі, і гэта практыка застаецца. Слухайце, а што рабіць з тымі аргументамі, якія ўлады ўсё ж прад'яўляюць? Напрыклад, калі ім кажуць пра тое, што план па правах чалавека да 2020 года распрацаваны, прыняты без уліку меркаванняў грамадскіх арганізацый, яны кажуць, не, меркаванне грамадскіх арганізацый улічаныя. Мы разумеем, што гэта нейкія грамадскія арганізацыі накшталт саюза жанчын. Нічога не хочу сказаць дрэннага пра саюз жанчын, але тым не менш. Калі ім кажуць іншыя аргументы, яны таксама знаходзяць. У нас, маўляў, вельмі шмат прыватных выданняў зарэгістравана. Там больш за 1500. Тое, што гэта газеты з красвордамі, збольшага, ці там дачныя нейкія часопісы, гэта ізноў жа адыходзіць на другі план. Што нам рабіць з гэтымі аргументамі, як у іх не паверыць і як еўрапейцам не купіцца на іх? Вось што цікава. Вось, сапраўды, сёння адбылася цікавая дыскусія на сайт Івенце. Это такім паралельным мерапрыемствам, якое адбывалася ў парламенцкай асамблеі АБСЕ, і на якой прысутнічалі прадстаўнікі неўрадавых арганізацый, я ў прыватнасці, старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэй Бастунец, старшыня Беларускага Хельсінскага камітэта Олег Гулак, прадстаўнікі апазіцыйных палітычных партый і таксама прадстаўнікі Міністэрства замежных спраў і уладаў, можна сказаць, і парламента, палаты, значыць, прадстаўнікоў Беларусі. Таму это быў такі вельмі унікальны круглы стол, бо на маёй памяці апошні час за круглы стол мы сядалі ў 2001 годзе з Міністэрствам замежных спраў, калі абмяркоўвалі пытанні па выкананні Беларусі падпісаных абавязкаў у рамках аб'яднаных арганізацый Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, так. І з 2001 года такіх кантактаў у мяне ў прыватнасці не было. Яшчэ ў мінулым годзе
Мое прозвище просто не включили ў спіс удзельнікаў канферэнцыі па пытаннях смяротнага пакарання, а прадстаўнікі нашай арганізацыі бралі ў яе ўдзел як прыватныя асобы. Ну і тое, што, можа быць, вот афіцыйныя чыноўнікі ўбачылі, што там у беларускіх праваабаронцаў няма рогаў, няма капытоў, няма хвастоў. Гэта насамрэч нейкі такі дзіўны эфект ад правядзення гэтай канферэнцыі. І відавочна, што ўлады, праводзячы гэтую канферэнцыю, хочуць палепшыць свой міжнародны імідж. Яны хочуць паказаць еўрапейскім краінам і краінам-удзельнікам АБСЕ, што Беларусь мае трывалыя пазіцыі, праводзіць трывалую пазіцыю. Тым не менш, наш удзел і вот правядзенне паралельнага форума грамадскіх арганізацый і сённяшні удзел у канферэнцыі, канешне, мы гаварылі то, што мы думаем, мы казалі, прыводзячы нейкія аргументы і факты, якія вельмі цяжка спрэчыць. І гэта цікавы эфект. Я скончыў свой выступ тым, што мы гатовы сустракацца з беларускімі прадстаўнікамі беларускіх уладаў далей, но гэта мусіць быць нейкія як бы не з прымусам, скажем так, не каб прыязджалі сюды дыпламаты і сажалі за стол перамоў. Да, і сажалі нас прымусам беларускія ўлады за стол з беларускімі там грамадскімі дзеячамі і праваабаронцамі. Мусіць быць нейкія сталыя пляцоўкі. Мы нармальныя людзі, мы таксама думаем за Беларусь, мы таксама хварэем і перажываем за тое, што адбываецца, значыць, у нас у краіне. І калі яны гатовы да такіх даўгатэрміновых перамоваў, да вырашэння складаных пытанняў, якія ў нас ёсць, і з правамі чалавека, і з правасуддзем, і ўрэшце з нейкімі міжнароднымі адносінамі, мы гатовы ўдзельнічаць у гэтых перамовах і гатовы рабіць гэта на высокім прафесійным узроўні, таму што на сённяшні дзень прафесіяналізм беларускіх экспертаў, неўрадавых арганізацый, ён вельмі высокі. Але я думаю, што беларускія ўлады не сядалі за стол перамоваў з вамі найперш таму, што ім не хацелася неяк вам адказваць на ваши аргументы. Ну, насамрэч, это такая даволі прымітыўная, я сказаў бы, логіка. Вось нема зарэгістраванага праваабарончага цэнтра «Весна», значыць, нема і праблемы з правамі чалавека ў Беларусі. Такім чынам, дарэчы, знаходзіцца ў нашай сітуацыі большасць іншых праваабарончых арганізацый, якія ці зарэгістраваныя за мяжою, вымушаны рэгістравацца, напрыклад, на Украіне, ці ва Ўкраіне, ці ў Літве, ці рэгіструюцца ў Беларусі як установы. Але гэта, ну, такая форма... Іншы статус, абсолютно. Да, іншая форма, это не ёсць грамадская арганізацыя, трэба разумець, што і установы таксама не з'яўляецца паўнацэнным партнёрам вось перамоўнага, скажем, такога працэса. І калі я, напрыклад, казаў пра той же ж план па правах чалавека, то я скажу, што нават дзяржаўныя, такія прадзяржаўныя неўрадавыя арганізацыі не бралі ўдзел яго абмеркаванні. Гэта вось закрытая ініцыятыва Міністэрства замежных спраў для фармальнасці, для праформы. Один раз запросили розныя і праўрадавыя, неўрадавыя арганізацыі, но нас, натуральна, там не было, давялі гэту інфармацыю, што гэта такое будзе, і гэты план быў прыняты. Ну, на жаль, у ім, вот я і казаў таксама, што ні слова не гаворыцца пра свабоду асацыяцый, ні слова не гаворыцца пра свабоду слова, ну, вельмі важныя праблемы для нашых такога зняволенага і спутанага вось усімагчымымі рэпрэсіўнымі законамі грамадства праблемы. Вось, і нават вот такія абрэзаны, усечаны гэты план стаіць на месцы. Ён фактычна і так недорага каштаваў, а зараз ён таннее з кожным месяцам. Вось, тым не менш, ужо прайшло больш за паўгады, улады не зрабілі ні крока дзеля таго, каб штосьці зрабіць вось у плане прасоўвання тых праблемаў, якія ёсць у гэтым плане. Спадар Алесь, хвіліна застаецца да перапынку ў нашай размове, але ўсё ж такі запытаюся. Ўсё ж такі дыялог выглядае нейкім дзіўным чынам. З трыбуны беларускія ўлады прамаўляюць пра тое, што, напрыклад, ніякія сродкі масавай інфармацыі не пераследуюцца ў нас. Прамаўляюць, што ўсе нараканні на правы чалавека ў Беларусі гэта проста форма палітычнага ціску, маўляў, вы паглядзіце на свае правы чалавека, да ў нас не горш, чым у вас, да? З іншага боку, праваабаронцы свае аргументы прамаўляюць, і гэтыя аргументы ніяк у паветры не сустракаюцца. Ну, вось такое ўражанне, да? То бок не атрымліваецца ўсё ж такі спрэчкі.
ну вот як гэтую сітуацыю змяніць, я не разумею. Праваабаронцы, відаць, зацікаўленыя ў тым, каб сесть за стол перамоваў, а ўлады дагэтуль не. Ну, размаўляць з грамадствам з пазіцыі сілы, тое, што нарабілі апошнія 20 год, гэта бесперспектыўна. На сённяшні дзень мы расколаты, гэта трэба чэсна прызнаць і шчыра прызнаць. Улады, якія не слухаюць голасу сваіх апанентаў, не вядуць пастаянны дыялог, яны не базуюцца на нейкай стабільнасці. Вось эта нестабільнасць грамадстве сённяшняя весна выдатна показала сёлетняя. Што гэта такое? Вось калі яно пыхнула і дзеянні ўладаў ніякім чынам не маглі, ввогуле былі неадэкватны, скажам. Яны нават не ўмелі размаўляць з людзьмі. Яны развучыліся размаўляць з людзьмі. Бачыце, улады і праваабаронцы бачаць стабільнасць па-свойму, і пра гэта мы пагаворым праз кароткую паўзу. Заставайцеся з намі на Еўрарадыё. Тонкий месяц, тонкий, танчут зорки, мы кидаем свои мары на иголки, рвется месяц, рвется тонкий, мы кидаем свои мары на иголки. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ў студыі Еўрарадыё, Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. У Мінску працягваецца сесія парламенцкай асамблеі АБСЕ, якая, дарэчы, упершыню праходзіць у нашай краіне. У яе рамках Лукашенко сустрэўся з дэлегацыяй амерыканскіх прадстаўнікоў на паседжанні з сенатарамі і запрасіў іх наведаць любую кропку ў Беларусі, нават самую закрытую. У вас, членов высшего законодательного органа Соединенных Штатов Америки, есть возможность непосредственно познакомиться с нашей страной. При этом хочу заметить, что никаких препятствий для вас не будет. Вы можете посетить любую точку нашего государства, любую, даже самую закрытую. Мы все это для вас организуем. За последние 2-3 года мы восстановили определенный уровень политического доверия. Мы готовы выслушивать любые предложения, замечания, даже критику. Заявил Лукашенко. Президент США Дональд Трамп у Варшаве осудил дестабилизующие деяния России во Ўсходняй Европе. Про гэта ён заявіў падчас сумеснай прэс-канферэнцыі са сваім польскім калегам Анджэем Дудам. Польшчу кіраўнік Злучаных Штатаў назваў не толькі як выдатнага сябра, але і важнага саюзніка. Пасля прэс-канферэнцыі Трамп адправіўся ў Гамбург на саміт Вялікай двадцаткі. Там заўтра ён сустрэнецца з Владзімірам Пуцінам. Прэзідэнтка Літвы Даля Грыбаўскайце на сустрэчу кіраўнікоў краін Усходняй і Цэнтральнай Еўропе ў Варшаве з прэзідэнтам США Дональдам Трампам сказала пра важнасць бяспекі рэгіёну і пра тую пагрозу, якую прадстаўляе беларуская АЭС. Яна звярнула ўвагу прэзідэнта США і іншых краінаў, што Расатам будуе небяспечную станцыю. У выпадку аварыі на гэтай станцыі пацерпяць 16 еўрапейскіх сталіц, заявіла спадарыня Грыбаўскайце. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. У нас у гасцях старшыня праваабарончага цэнтра «Вясна» Алесь Бяляцкі. Яшчэ раз прывітанне, Алесь. Добрый дзень. Ну, дарэчы, вы можаце задаваць пытанні Алесю праз нашыя сацыяльныя сеткі. Мы іх маніторым заўжды, і ўсё, што вы там пішаце, мы там заўважаем і перапытваемся. Мы размаўлялі пра тое, як змяняецца рыторыка беларускіх уладаў у пытанні правоў чалавека. І вось мне падаецца, што галоўнае, што змянілася ў станоўчы бок, гэта гатовасць уладаў нейкім чынам гэтыя праблемы абмяркоўваць. Але пры гэтым пазіцыя ўладаў, іх аргументы, яны застаюцца нязменнымі, і не вельмі-то ўлады беларускія хочуць ісці на кампраміс. Ну, часам это сапраўды набывае нейкія фарысейскія формы, калі робіцца паралельна одно і другое. Вось мне адразу ў голову прыходзіць гэтая праблема абмеркавання смяротнага пакарання ў Беларусі. У мінулым годзе ў нас прайшлі 2 міжнародныя канферэнцыі на вельмі высокім узроўні, дзе абмяркоўвалася гэта пытанне. Але ж у мінулым годзе ў гэты самы час расстрэльваліся людзі па прысудах па смяротным пакаранні ў Беларусі. 4 чалавекі было расстраляна ў мінулым годзе. І вось як гэта можна расцэньваць. З аднаго боку ўлады ведуць перамовы за круглым сталом
про смяротнае пакаранне, у другой руцэ яны трымаюць пісталет і працягваюць, значыць, страляць асуджаных да смяротнага пакарання. Мы, дарэчы, сёння пасля канферэнцыі этой парламенцкай асамблеі АБСЕ, якая адбываецца ў Менску, і на якой мы маглі выступіць на круглым стале, і я вельмі задаволены, таму што я паспеў сказаць все, што я хацеў, і думаю, што мяне пачулі, таму што сур'ёзных контраргументаў, значыць, не было пасля майго выступа, але адразу пасля гэтага нашага сайт-івента мы разам з прадстаўнікамі Amnesty International, міжнароднай праваабарончай арганізацыі, якія зараз знаходзяцца ў Менску, аднеслі 17 000 подпісаў супраць смяротнага пакарання, якія былі сабраныя ва ўсім свеце ў розных краінах. Мы аднеслі іх в адміністрацыю прэзідэнта, літаральна побач тут, дзе праходзіць канферэнцыя. Канферэнцыя адбываецца ў прэзідэнт-гатэлі. Мы аднеслі в адміністрацыю прэзідэнта гэтыя подпісы з Валентинам Стефановичем, з Айшай Юнг, якая прыехала з Лондану, прадстаўляе Amnesty International, і перадалі гэтыя подпісы в адміністрацыю прэзідэнта. Я не думаю, што, можа быць, яны кардынальным чынам вырашыць гэтую праблему, але тым не менш, можа, это будзе яшчэ адна маленькая цаглінка вось у вырашэння гэтай праблемы. Вада камень точыць. Таму я думаю, што так, ёсць, безумоўна, такое пярэчанне, супярэчнасць у рыторыцы ўладаў, якая стала больш мяккай і больш хітрай, як вот ты сказаў, але з другога боку нашы актыўныя дзеянні, я думаю, таксама павінны паспрыяць тым, каб ўсё ж такі штосьці пазітыўнага адбывалася ў нашай краіне, і ўзровень рэпрэсій у Беларусі знізіўся, і выконваліся тыя грамадзянскія палітычныя правы, якія запісаныя ў беларускай канстытуцыі. Давайте яшчэ два слова пра смяротнае пакаранне. Вось учора прагучаў такі аргумент з вуснаў Александра Лукашэнкі. Мы бы, ў прынцыпе, можа, і адмянілі бы, да. Дарэчы, это ўпершыню прагучала, ён першыню гэта сказаў. Гэта, дарэчы, вось вельмі такі цікавы сігнал, бо все ранейшыя размовы пра смяротнае пакаранне у яго былі вельмі жорсткія. Ён казаў, што там забойцаў, душагубаў трэба забіваць, вось і все, і ніякай літасці. Але ўпершыню тут з'явіўся нейкі іншы тон, і это, дарэчы, усіляе нейкае пэўнае спадзяванне. Але ў яго словах, але беларускі народ жа выявіў сваю волю. Вось. І як з гэтым аргументам ізноў жа змагацца незразумела, бо сапраўды вынікі рэферэндума, які адбыўся 20 гадоў таму, яны так вядомыя. Ці этычна спасылацца ў пытанні захавання смяротнага пакарання на рэферэндум, які адбыўся 20 гадоў таму? Бо мне зразумела, што за 20 гадоў нешта ў грамадстве магло і змяніцца. Па-першае, сапраўды ўжо вырасла практычна новае пакаленне людзей з іншым адносінам, з іншымі каштоўнасцямі, скажам, да, і гуманнымі каштоўнасцямі. Вось. Это сапраўды вельмі моцна бачна ў сацыялагічных даследаваннях. Колькасць людзей, беларусаў, якія выступаюць супраць смяротнага пакарання, за 20 гадоў павялічылася ў 2 разы. У 96 годзе 18% выказалася супраць смяротнага пакарання на гэтым рэферэндуме, які, дарэчы, не мее там абавязкова. Колькі насамрэч выказалася працэнтаў за што, гэта дыскусійна. А зараз это заўсёды больш за 30%. Это каля 40% беларусаў стабільна кожны год адбываюцца нейкія, значыць, прамеры гэтага пытання, і яно дастаткова вялікае. Уже такую, як бы, это улічваючы то, што дзяржава нічога не робіць дзеля таго, каб даваць нейкую інфармацыю аб'ектыўную, магчымасць, напрыклад, выступаць нам і казаць па гэтым пытанні. Все, што робім мы, гэта мы робім як асобы, і нашыя дзеянні, вядома, яны не адбываюцца ні на дзяржаўнай тэлевізіі, там, ні на дзяржаўным радыё. Мы не маем магчымасці, напрыклад, выступіць у афіцыйных дзяржаўных газетах, але тым не менш сама грамадская думка па гэтым пытанні, яна змяняецца. Наша грамадства становіцца больш цывілізаваным, яно больш еўрапеізуецца па гэтым пытанні. Таму я думаю, што, канешне ж, проста палітычная воля Лукашэнкі ў гэтым пытанні з'яўляецца такой плацінай, бар'ерам, якая не дае вырашыць гэтае пытанне станоўча. Больш таго, Канстытуцыйны суд ужо па гэтым пытанні таксама выказваўся, яны сказалі, што не абавязковы рэферэндум па вырашэнні гэтага пытання, это можа зрабіць прэзідэнт ці той жа ж самы палата прадстаўнікоў. А калі ў двух словах, вось як вы думаеце, чаму ўсё ж такі Александр Лукашенко так за смяротнае пакаранне трымаецца? Гэта проста яго асабістае ўяўленне пра тое, як мусіць быць? Ці за гэтым ёсць нешта больш глыбокае
смяротнае пакаранне як права забраць жыццё ў чалавека легальным чынам нейкім падмацоўвае сілу ўладаў. Я згодны з вашымі аргументамі, абсалютна іх можна выбудаваць яшчэ некалькі. Ну і даволі істотны аргумент, то што гэта ёсць пэўная такая савецкая ідэалагема. От як сцяг у нас такі БССРаўскі, як гімн БССРаўскі трошку там перароблены, то вось такім жа чынам смяротнае пакаранне, оно паказвае, скажем так, веліч і бязлітаснасць, жорсткасць гэтай улады, якую ёсць. Это яму патрэбна дзеля таго, каб трымаць узровень страха, агульны ўзровень страха ў беларускім грамадстве на такой высокай планцы. Таму ідэалагічныя моманты тут мне падаюцца вельмі важныя, таму што ніякай логікі патлумачыць, чаму яно у нас ёсць, а няма, напрыклад, ва ўсіх нашых суседзяў, тым ліку ў Расіі, на Ўкраіне, там іншых краінах. От тут просто это ніяк немагчыма патлумачыць. Вось чым яшчэ Александр Лукашенко здзівіў учора асабіста мяне, гэта выказваннем пра тое, што ў Беларусі трэба пачаць вось зараз на мінскай сесіі ПА АБСЕ пачаць другі хельсінскі працэс. Ну, па-першае, я думаю, што для большасці слухачоў, што такое хельсінскі працэс, гэта загадка ўвогуле. І, натуральна, навошта пачынаць другі, чаму прыспеў час, на думку нашага прэзідэнта. Вось я хацеў бы вас, як у праваабаронцы, запытацца, што гэта ўвогуле была за заява, як яе можна патлумачыць? Ее можна патлумачыць як высокаамбітную заяву, якая палітычна не напоўнена. Это пакуль што лозунг, і я не бачу падстаў для, і магчымасці, скажам, для нейкага пераацэнкі тых ужо пагадненняў, якія былі падпісаныя краінамі АБСЕ. Я нагадаю, у 1975 годзе былі створана гэта арганізацыя па бяспецы і супрацоўніцтву, куды ўваходзіла СССР, потым Беларусь, як стала незалежнай, стала натуральным спадчыннікам гэтых узятых на сябе абавязкаў. І там ёсць даволі вялікі блок, які датычыцца грамадзянскіх і палітычных правоў, што з'яўляецца надзвычай важным таксама для нас. І вось такая пэўная, я сказаў бы, дрейф АБСЕ ў бок грамадскіх і палітычных правоў, грамадзянскіх і палітычных правоў, ён адбываўся ўсе гэта дзесяцігоддзі. Праходзілі значныя канферэнцыі АБСЕ в Копенгагене, в Мадридзе, в Москве, прымаліся дадатковыя абавязкі, зноў жа ж Беларусь падпісывала все гэта. Сябры, хопіць падпісваць пустых папер. Давайте выканаем хаця б то, што мы падпісалі. Таму падпісваць ці пачынаць з нуля ён прапануе. Давайте все ж таки будзем ужо выконваць то, што мы нападпісвалі ў рэшце рэшт. Як я разумею, Беларусь фармальна удзельнічае ў першым хельсінскім працэсе. Так, яна з'яўляецца законным спадкаемцам вось гэтых дакументаў. Але узяўшы на сябе нейкія абавязальніцтвы, падпісаўшы нейкія пагадненні, яна не вельмі-то іх выконвае. Вот пра гэтую супярэчнасць мы казалі, раней гэты дысананс быў увогуле жахлівы, ён застаецца вельмі вялікім. І каб не было неабходнасці больш выконваць гэтыя ўсе абавязальніцтвы, Александр Лукашенко заклікае стварыць нейкую паралельную структуру, якая прыйшла б на змену той, якая была. Насамрэч, мне здаецца, это не канструктыўным, просто непрадуктыўным. Таму што дастаткова мы панападпісвалі папер. Насамрэч, я таксама спадзяюся на гэта, што еўрапейцы яны не будуць проста ствараць структуру дзеля структуры, калі іх задавальняе, напрыклад, той самы першы хельсінскі працэс і хельсінскае пагадненне. Я не бачу за гэтай заявай нейкіх рэальных нейкіх крокаў ці плана рэальнага. Калі яна нават свой гэты куцы план па правах чалавека выканаць не можа, то якія планы яны ў міжнародным фармаце могуць прапанаваць, якія былі б цікавы для міжнароднай супольнасці. Але мне здаецца, гэта цікавая тэндэнцыя. І каб не выконваць нейкія абавязкі, мы прапануем стварыць паралельную структуру, дзе ніякіх абавязкаў нікога няма. Гэта нам не падабаецца, не хочам. Уступаць, выконваць нейкую справаздачу, атрымаць не хочам. Зробім новую, типа такого. Нам не падабаюцца тыя грамадскія аб'яднанні, якія ў Беларусі ёсць. Мы зробім свае, як іх называюць зараз гонгі, дзяржаўныя некамерцыйныя аб'яднанні, якія будуць ад імя грамадскай супольнасці прымаць нейкія рашэнні, удзельнічаць у стасунках з Еўропай. І вось гэта падмена ўсяго на ўсім узроўні. Можа, гэта і ёсць такая самая вялікая спроба беларускіх палітыкаў зрабіць добры твар пры дрэннай гульні. І можа, гэта і атрымаецца?
Насамрэч, міжнародныя пагадненні маюць універсальны характар і неабавязковыя для выканання тых дзяржаў, якія іх падпісваюць. Не хочаце выконваць, дык не падпісвайце. Вось, на жаль, у нас гэта ўсё робіцца па-іншаму, сапраўды, я згодны, што... Ну, на такі дэманстратыўныя дэмаршы, як не падпісваць, Расія часам вырашаецца, а мы ўсё ж такі не. Мне здаецца, мы падпісваем усё. Ну, будзем спадзявацца, што ўсё ж такі знаходжанне Беларусі в АБСЕ будуць неяк змушаць беларускія ўлады трымацца ў цывілізаваных рамках і, можа быць, прывядуць да наступных крокаў, таму што дастаткова зрабіць два наступныя крокі. Гэта адмяніць смяротнае пакаранне ці ввесці мараторый, правесці больш-менш нармальныя выбары, і Беларусь магла бы стаць сябрам рэгіянальнай, вось чарговага рэгіянальнага, вельмі важнага аб'яднання, это Савет Еўропы, Рада Еўропы. А ўваходжанне ў такія аб'яднанні, яны насамрэч, можа быць, не даюць нейкіх канкрэтных фінансаў, чым моцна зацікаўленыя беларускія ўлады, але даюць за той аўтарытэт. А там, дзе ёсць аўтарытэт, там ужо ёсць грошы. Не ведаюць і разумеюць гэтыя беларускія ўлады, но будзем спадзявацца, што эканоміка іх урэшце-рэшт прымусіць гэта зразумець. То бок членства ў такіх арганізацыях і добрая рэпутацыя, гэта рэпутацыя, так. Яны зноў жа у вачах інвестараў з'яўляюцца пэўнымі гарантыямі таго, што іх правы ў краіне будуць саблюдацца. Ну, гэта як і ў кожным двары, скажам, калі чалавек трымае сваё слова і паводзіць сябе прыстойна, то суседзі давяраюць яму. Калі ж ён пачынае фальшаваць, там жульнічаць, то, канешне ж, яго не ўспрымаюць сур'ёзна. На жаль, Беларусь не мае высокага аўтарытэта зараз, і гэта ёсць сур'ёзная праблема для ўсіх нас. Для ўсіх нас, акрамя, мне здаецца, беларускіх уладаў, якія ўсё ж такі нейкімі касметычнымі, а не сур'ёзнымі мерамі спрабуюць гэты аўтарытэт здабыць. Сябры, наш эфір падышоў да заканчэння. У студыі Еўрарадыё быў праваабаронца Алесь Бяляцкі, старшыня праваабарончага цэнтра «Вясна». Дзякуй, Алесь, за гэтую размову. Дзякуй вялікі. Да пабачэння. Да пабачэння. Ну, з вамі быў Павел Свярдлоў, таксама ў эфіры Еўрарадыё. З вамі мы яшчэ пачуемся ў нашым вечаровым эфіры, а зараз да пабачэння, заставайцеся на нашых хвалях.